Розыгрыш сезону Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі 2025-2026 гадоў афіцыйна скончаны. Прызнайцеся, хто з нас не хацеў выключыць трансляцыю пасля першай паловы? Не, лепш я вам параю самастойна паглядзець гэты матч агулам і гэты момант у прыватнасці. Яно дакладна таго вартае. Шановнае гаспадарства, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Розыгрыш сезону Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі 2025-2026 гадоў афіцыйна скончаны. А хто і як у гэтым годзе заваяваў заветны кубак Лары О'Брайена, я распавяду вам у гэтым апошнім выпуску трэцяга сезону праекту пра баскетбол па-беларуску, які будзе цалкам прысвечаны сёлетняму фіналу NBA паміж Сан-Антонія Спёрс і Нью-Йорк Нікс. Ну што, пагналі! Шалі лёсу першай паловы першага матчу гэтага фіналу былі практычна цалкам на баку дамашняй каманды. Спёрс завяршылі апошнія 6 хвілін першай чвэрці рыўком 25 і цалкам годна правялі ўсю першую палову, асабліва дзякуючы цудоўнай гульні ў атацы нападаючага Джуліяна Шампані і навічка Ділана Харпера, ну і, вядома, абарончым высілкам свайго лідара Віктара Вембаньямы. У другой жа палове больш прывабна выглядалі ўжо госці. Асабліва мне хочацца адзначыць абарону цэнтравога Нью-Йорка Карла Энтоні Таунса супраць Вембі. Асабіста праз яго французу ўдалося закінуць мяч у кошык усяго 2 разы за матч, ды ўвогуле лёгкіх кідкоў у Віктара амаль не было. Таксама пад канец матчу нібы прачнуўся Джейлен Брансон. Так, у гэтай гульні лідар Нікс набраў 30 ачкоў, амаль палову з якіх, а менавіта 13, у чацвёртай чвэрці. І гэта ў той час, калі ўся каманда з Сан-Антонія набрала ў ёй усяго на 6 ачкоў больш. Нездарма ж Брансон лічыцца адным з найлепшых гульцоў лігі ў кладчы. Спёрс у другой палове гэтай гульні не хапіла ці то эмоцыяў пасля такой вымотвальнай і фізычна і маральна 7-матчавай серыі фіналу захаду, ці тое вопыту удзелу ў такіх важлівых матчах. Як вынік, параза 105-95 на дамашняй пляцоўцы ў першым матчы фіналу Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. Калі вас хтосьці спытае, як нявопытнасць можа паўплываць на вынік якой-небудзь справы, проста пакажыце яму другі матч сёлетняга фіналу NBA. Спёрс, якія даволі жвава пачалі гульню і ў першай палове ў нейкі момант нават мелі гандыкап у 12 ачкоў, на пачатку чвэрці чацвёртай прайгравалі ўжо мінус 14. Аднак, дзякуючы файнай атакуючай гульні каманды і таму, што ў Нікс перасталі залетаць нават адкрытыя кідкі, Спёрс здолелі зрабіць шыкоўны рывок і зраўняць лік за паўхвіліны да канца матчу. А потым здарылася гэта. Зорка тэхасцаў Віктар Вембаньяма нядрэнна адабараняўся супраць лідара Нью-Йорка Джейлена Брансона і атрымаў валоданне за 10 секунд да канца матчу пры роўным ліку. Аднак відавочна разгубіўся і не здолеў прыдумаць найлепшы пачатак апошняй атакі свайго клуба, чым проста кінуць мяч у спіну свайго аднаклубніка і сфалітна падабраўшым яго суперніку. А потым яшчэ і смазаць кідок на перамогу. Такім чынам Нікс мінімальна перамаглі Спёрс у другім гасцявым для сябе матчы. 2-0, і серыя пераехала ў Нью-Йорк. Першая дамашняя гульня фіналу NBA на легендарнай нью-йоркскай арэне Мэдысон Сквер Гарден у 21 стагоддзі абяцала быць асаблівай. Нікс не маглі падвесці сваіх заўзятараў, якія чакалі гэтага здарэння 27 гадоў. Спёрс жа перамога была патрэбная бы паветра, бо пасля 0-3 ў серыі не адыгрываўся ніхто і ніколі. Калі першая чвэрць бясспрэчна засталася за тэхасцамі,
то дамашняя каманда цалкам адыгралася ў другой, мімаходзе устанавіўшы рэкорд франшызы па колькасці набраных ачкоў за адну чвэрць у матчы фіналу. Але сапраўды вырашальнай зрабілася другая палова гульні. У ёй значна пагоршыліся кідковыя навыкі гаспадароў. Не ў апошнюю чаргу дзякуючы рэзкаму скачку эфектыўнасці абарончых дзеянняў гульцоў Сан-Антонія, якія, асабліва ў параўнанні з першай паловай, літаральна ўзляцелі да нябёсаў. Верагодна, праз гэта, а можа і праз нейкі празмерны ціск дамашняга натоўпу, баскетбалісты Нікс не вытрымалі і эмацыйна. Так, за дзве апошнія чвэрці той гульні яны нашмат часцей фалілі на гульцах Спёрс, чым наадварот. І хоць канцоўка была кладчавай, Сан-Антонія здолела такі ўтрымаць невялікую перавагу і перамагчы Нью-Йорк з лікам 115-111. То бок, здарылася яшчэ адна сітуацыя, калі прысутнасць цяперашняга прэзідэнта ЗША Дональда Трампа толькі нашкодзіла прымаючаму яго боку. Найлепшы матч сёлетняй фінальнай серыі і ці не самы значимы матч за ўсю гісторыю Нью-Йорка. Прызнайцеся, хто з нас не хацеў выключыць трансляцыю пасля першай паловы? У Спёрс залятала практычна ўсё, у той час як Нікс мазалі нават штрафныя. Гэта скончылася лідарствам гасцей у 29 ачкоў па ходу другой чвэрці і ў 27 па выніках першай паловы. Што здарылася ў перапынку, патлумачыць цяжка. Хоць ёсць у мяне адна тэорыя. Як бы там ні было, і Нью-Йорк значна дадаў у абароне, паказаўшы проста фенаменальную статыстыку. І тэхасцы на фоне нявопытнасці і маральнай непадрыхтаванасці да такога перасталі патрапляць нават адкрытыя кідкі. Дзякуючы ўсяму гэтаму, Нікс паступова з'елі такую здаваўшуюся катастрафічнай розніцу ў ліку да канцоўкі гэтага матчу, у якой здарылася вось гэта. Jalen Brunson allow him to operate at the top 101. Brunson gets it, fires up a three. Не, лепш я вам параю самастойна паглядзець гэты матч агулам і гэты момант у прыватнасці. Яно дакладна таго вартае. Што, паверылі? Не магу я вам не паказаць такую прыгажосць. Brunson allow him to operate at the top 101. Brunson gets it, fires up a three. Shot no good. The tip, it's gone. It's gone. It's gone. With 1.2 remaining. Knicks take the lead. OG Anunoby, and it's 107-106. No timeouts left. They have to get it in. Harper lobs it inside. Castle has it, lost it. That's it. It's over. The greatest comeback in NBA playoff history. The Knicks pull off the miracle comeback. Пра ўсе рэкордныя паказчыкі гэтага здарэння прагаворана ўжо шмат што. Я ж скажу проста. Absolute cinema. Пяты матч цалкам прайшоў па ўжо класічным для гэтай серыі сцэнары. Першую чвэрць бясспрэчна феерылі тэхасцы, адны толькі 3 блокшоты Вэмбаньямы чаго вартыя. Другую ўжо менш упэўнена, але ўсё ж таксама пакінулі за сабой. А потым здарыўся Джейлен Брансон. Лідар Нью-Йорка ў гэтай гульні набраў амаль палову ўсіх ачкоў сваёй каманды, ажно 45. Пры гэтым 29 з іх менавіта ў другой палове. Нявопытная моладзь Спёрс ужо які раз у гэтай серыі проста маральна пасыпалася. Адсюль і непатрэбныя фалы, якія прывялі да 21 штрафнога кідка суперніка ў другой палове. І больш за палову смазаных уласных штрафных. Да што казаць, калі ў патэнцыйна вырашальным матчы самым рэзультатыўным гульцом клуба робіцца першагодка лігі з лавы запасных. Як вынік, Нью-Йорк трэці раз перамог Сан-Антонія на выездзе і... Шчыра, ні перад пачаткам гэтага сезону, ні перад пачаткам плэй-офф, ні нават на пачатку гэтай серыі не думаў, што скажу такое, але зрабіўся чэмпіёнам Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі сезону 2025-2026 гадоў, узняўшы над галавой кубак Лары О'Брайена ўпершыню за больш чым паўстагоддзя.
А MVP сёлетняй фінальнай серыі быў названы лідар Нікс Джейлен Брансон, які зрабіўся самым рэзультатыўным гульцом гэтых 5 матчаў фіналу. Аднак справядліва будзе дадаць да гэтай велізарнай бочкі нью-ёркскага мёду лыжку чорнага дзёгцю у выглядзе заўзятараў Нікс. На працягу ўсяго розыгрышу гэтага плэй-оф і асабліва падчас фінальнай серыі, нягледзячы на вынікі матчаў, паводзілі яны сябе проста па-скоцку. Грамілі паліцэйскія машыны, палілі школьныя аўтобусы, натоўпам збівалі заўзятараў Спёрс і адно-аднаго, што прывяло, дарэчы, і да трагічных наступстваў. Напрыклад, адна з непаўнагадовых ахвяраў упала ў кому. Нават публічныя асобы не заўсёды маглі трымаць сябе ў межах дазволенага. Адным словам, самы знакаміты горад свету пасля матчаў пераўтвараўся ў сапраўдны Готэм. І гэта, на мой погляд, безумоўна сапсавала меркаванне нейтральных назіральнікаў і пра сам клуб, і пра ягонае дасягненне. Вось так сапраўды нечакана скончыўся чарговы сезон Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. Ці спадабаўся ён вам? На якія думкі натхніў? Чаго вы чакаеце ад сезону наступнага? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага сезону, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, цікаўцеся NBA, карыстайцеся беларускай мовай і хай будзе баскетбол!